Што вядома пра маштабную зачыстку і дзясяткі арыштаваных? Які новы закон чакае беларусаў, а таксама як Лукашенко правёў гэтую зіму і ў чым тут праблема? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Маштабная зачыстка прайшла ў Мінску. Сілавікі правялі масавыя затрыманні супрацоўнікаў махлярскіх кол-цэнтраў. Паводле міліцыі была раскрытая маштабная схема міжнароднай злачыннай групы. Каля 5 гадоў злачынцы імітавалі гандаль на біржы, заманьваючы такім чынам даверлівых ахвяр. Для гэтага ашуканцы стварылі больш за 800 фальшывых сайтаў, дзе абяцалі высокі даход ад інвестыцый у неіснуючыя кампаніі. Самі сябе яны называлі фінансавымі спецыялістамі. Праз электронныя анкеты аферысты збіралі даныя грамадзян і пасля пераконвалі іх пераводзіць грошы на фіктыўныя рахункі. Далей жа на падробленых платформах яны імітавалі паспяховы гандаль і пад рознымі падставамі прымушалі ўносіць усё большыя і большыя сумы. Выкрадзеныя сродкі затым яны пералічвалі на падкантрольныя рахункі. Прычым гэты злачынны працэс быў арганізаваны як сапраўдная карпарацыя, у якой працавала больш за 200 чалавек. Былі аддзелы абзвоншчыкаў, аддзелы тых, хто мусіў утрымліваць кліентаў, спецыялісты тэхпадтрымкі і нават ахова, а таксама паліграфолагі, якія правяралі патэнцыйных работнікаў махлярскага сіндыката на дэтэктары хлусні. С потенциальными сотрудниками проводилось собеседование, после чего они направлялись на двухнедельные курсы. Во время данных курсов, либо после их проведения, кандидаты подвергались опросу с использованием полиграфа. И при этом будущих работодателей особо волновали вопросы отношения кандидатов к правоохранительным органам. Также наличие, а точнее сказать, отсутствие моральных качеств у кандидатов. Калі будучы махляр паспяхова праходзіў тыя курсы і паліграф, то ён яшчэ мусіў здаць свой асаблівы экзамен. Ці дакладна ён падыходзіць для такой працы, а зарплаты у так званых работнікаў па беларускіх мерках былі вельмі і вельмі неблагімі. Заработная плата, как уже говорилось, составляла $500 США, но это в первичном отделе. В отделе мошенническом, который продолжал склонение граждан к осуществлению ими инвестирования, зарплата отличалась на $500. Она составляла от 1000. Но многие из них при проведении следственных действий уже сообщили о том, что на руки они получали от 3 до 4 тысяч долларов. Руководитель 2 офисных помещений колл-центров на территории Минска, его зарплата составляла $5000 США. Унутры гэтых кол-цэнтраў нават стаяла спецыяльная сістэма абароны на выпадак візіту сілавікоў. Для защиты от нежелательных гостей, так участники колл-центров называли сотрудников милиции, в офисах располагались тревожные кнопки, или, как их сами называли руководители колл-центров, красные кнопки. Использование данных кнопок позволяло мгновенно отключать все компьютеры от сети питания, прекращала доступ как к внутренним, так и к внешним информационным ресурсам, блокировала доступ к сети интернет. Міліцыя сцвярджае, што ад дзейнасці гэтых махляроў пацярпела шмат людзей больш чым са 180 краін, а толькі пацярпелых беларусаў налічваецца больш за 1000. Цяпер па падазрэнні ў злачынстве затрымалі ажно 55 чалавек, і ўсе яны цяпер знаходзяцца ў СІЗА. 17 з іх ужо выстаўленыя афіцыйныя абвінавачанні па артыкуле аб махлярстве ў асабліва буйным памеры. Цынічная схема сілавікоў і новы закон ад беларускай міліцыі. Міністр унутраных спраў Іван Кубракоў зноў у эфіры. І цяпер ён прадставіў новы законапраект і назваў дадатковыя стымулы, якія дапамагаюць беларусам хутчэй знайсці працу. Адзін з іх – гэта арышт. Кубракоў прэзентаваў дэпутатам парламента змены ў закон аб прафілактыцы правапарушэнняў. Сярод іншага, гэты дакумент, калі яго прымуць, абавяжа беларусаў, якія стаяць на ўліку ў міліцыі, шукаць працу, бо інакш іх чакае адміністратыўная адказнасць, прасцей кажучы, штраф альбо нават арышт. Прычым, як паведаміў Кубракоў, грамадскія працы альбо арышт маюць асабліва станоўчую сацыяльную накіраванасць і эканамічны эфект. Бо паводле яго слоў, такое пакаранне лепшае за штрафы, бо, цытата, выступае дадатковым стымулам для пошуку працы і выключае лішнюю фінансавую нагрузку на сямейны бюджэт. Бо, напрыклад, штрафы нярэдка выплачваюць не самі парушальнікі, а іх сваякі. Дэпутатам жа падобна такі падыход вельмі спадабаўся, бо прапанаваны міністрам законапраект быў прыняты ўжо ў першым чытанні.
У Мазыры за палітыку асудзілі беларуску, якая хварэе на анкалогію і чакае важную аперацыю. Ірыну Левіну затрымалі проста каля анкадыспансера яшчэ ўлетку. Спачатку яе змясцілі ў гомельскі СІЗА, але там здароўе жанчыны пачало імкліва пагаршацца. Справа ў тым, што Левіна хварэе на складаную форму лімфомы і ёй патрабуецца аперацыя па перасадцы костнага мозгу. У выніку са следчага ізалятара жанчыну перавялі ў гомельскую бальніцу, а пасля ўсё ж адпусцілі дадому. Але крыміналку супраць Левінай не спынілі і ёй выставілі абвінавачанне ў садзейнічанні экстрэмізму. Праваабаронцы мяркуюць, што гаворка ідзе пра справу беларускага гаюна. Цяпер стаў вядомы прысуд. Левіна атрымала 4 гады хатняй хіміі і штраф памерам у 500 базавых велічынь, а сёння гэта 22,5 тысячы беларускіх рублёў. Дзікая і страшная гісторыя адбылася пад Віцебскам. У хуткую дапамогу патэлефанаваў жыхар вёскі Хатоля і расказаў, што яго сужыцелька нарадзіла дзіця проста ў прыбіральні, і яно ўпала ў выграбную яму. Медыкі, якія прыбылі на месца, былі шакаваныя убачаным. У яме быў труп нованароджанай дзяўчынкі. Падчас допыту мужчына расказаў, што раніцай яго сяброўка прачнулася і пачала скардзіцца на болі ў жываце. Яна ведала, што цяжарная, але на ўлік у жаночую кансультацыю не станавілася. Увогуле, рыхтавацца да будучых родаў 39-гадовая жанчына не спяшалася. Раней яна ўжо неаднаразова рабіла аборты і ад аднаго дзіцяці адмовілася яшчэ ў раддоме. Цяпер жа вяскоўка рэгулярна і нават на позніх тэрмінах займалася цяжкай фізічнай працай і бесперапынна ўжывала алкаголь. На допыце жанчына расказала, што народжанае ў прыбіральні дзіця не крычала, таму яна спакойна пайшла ў дом і расказала пра тое, што адбылося сужыцелю. Самае жудаснае ў гэтай гісторыі гэта вынікі судова-медыцынскай экспертызы. Яны паказалі, што дзяўчынка нарадзілася жывой і памерла ад механічнай асфіксіі праз закрыццё дыхальных шляхоў з месцівам выграбной ямы. Акрамя таго, праз алкагалізм маці ў крыві нованароджанай дзяўчынкі знайшлі этылавы спірт. Падчас следства жанчына ўсё спісывала на выпадковасць і дзеянне алкаголю, але судова-псіхіятрычная экспертыза устанавіла, што падчас усіх падзей жанчына магла ўсведамляць свае дзеянні і разумела, што робіць. У выніку на гора маці завялі крымінальную справу аб прычыненні смерці па неасцярожнасці, і яе ўжо нават судзілі, але прысуд аказаўся шакуючы мяккім – усяго 2,5 гады калоніі. Лукашенко працягвае хавацца па серадах. Цяпер ён рыхтуецца да важнай паездкі ў Маскву і зноў адсутнічае ў публічнай прасторы. Але ж мы паглядзелі яго працоўны графік за зіму і вось што ў ім цікавага. Ён па-ранейшаму працягвае адпачываць пасярод тыдня, выходзячы на людзі толькі калі няма ўжо зусім ніякіх шансаў сачкануць. Так, напрыклад, за апошнія 3 месяцы Лукашенко з'яўляўся па серадах усяго толькі двойчы. Адзін раз, бо гэта была замежная паездка ў Алжыр, ну а другі, бо трэба было выступаць на раство ў царкве, а ён гэта вельмі любіць. Ва ўсе іншыя серады свайго начальніка прыкрывалі рознага роду сілавікі і чыноўнікі, якія імітавалі сустрэчы з Лукашэнкам і расказвалі нібыта пра свае яму справаздачы. Хутка па ўсёй Беларусі пачнуць дзейнічаць новыя цэны на камуналку. Падаражэе гарачая вада, а пасля з прыходам халадоў і ацяплення. Пастанова Саўміна прадугледжвае, што ўжо з 1 сакавіка тарыфы для тыпавой кватэры вырастуць на 22,5 рублі, альбо на палову адной базавай велічыні. Так, кошты на газ і электрычнасць павялічацца прыкладна на 7%, а тарыфы на цеплаэнергію вырастуць толькі з 1 чэрвеня, і павышэнне складзе 7,3%. У Польшчы былі затрыманыя 4 беларусаў. Разам з 2 палякамі яны спрабавалі пераправіць праз Беларусь у Расію абсталяванне, прызначанае для вытворчасці мікрасхем, якія выкарыстоўваюцца пры зборцы баявых дронаў. Ва ўсіх фігурантаў канфіскавалі грошы, агулам каля 112 тысяч даляраў, і змясцілі 3 мужчын пад варту. Яшчэ 3 адпусцілі, але ўстанавілі для іх паліцэйскі нагляд і забаранілі выезд з Польшчы. Цяпер дзялкоў чакае суд і як мінімум 3 гады за кратамі. Ну а прыгоды іншага беларуса, які паехаў у Польшчу, скончыліся трагедыяй. Жыхар Кобрына Геннадзь Лазарчук у чэрвені 25-го года паехаў на заробкі ў польскі Гданьск. Цяпер у лютым ён збіраўся вярнуцца на радзіму, але знік. Што здарылася, невядома, але пошукавы атрад «Анёл» паведаміў, што 49-гадовага беларуса знайшлі нежывым. Ці знайшлі яго ў Польшчы, ці ў Беларусі, інфармацыі пакуль няма.
Гомельскія ўлады нечакана пасварыліся з прадстаўнікамі рускага дома, установы, якая ў Беларусі прасоўвае інтарэсы рускага свету. Кіраўнік гэтай арганізацыі Александр Маржухін абвінаваціў беларускіх чыноўнікаў у неканструктыўным стаўленні да дзейнасці яго установы, і цяпер стала вядома, чаму адбыўся гэты канфлікт. Выданне «Флагшток» высветліла, што праблема аказалася ў сцягу Савецкага Саюза. Прадстаўнікі рускага дома вывесілі чырвоны сцяг на будынку, і гэта не спадабалася чыноўнікам, якія, верагодна, хацелі б самі кантраляваць выкарыстанне гэтай сімволікі. Як правіла, улады Беларусі выкарыстоўваюць яе даволі асцярожна і толькі ў кантэксце Другой сусветнай вайны. У выніку беларускія чыноўнікі перамаглі і сцяг прыбралі, а аматары рускага свету на гэта вельмі пакрыўдзіліся. Беларускія ўлады працягваюць адбіраць маёмасць у тых, каго лічаць сваімі палітычнымі апанентамі. І цяпер яны забралі ў ксяндза Генрыха Акалатовіча зямлю каля яго бацькоўскай хаты і спрабуюць яе прадаць. Нагадаем, што святар быў затрыманы і абвінавачаны ў здрадзе дзяржаве яшчэ ў 23-м годзе. Пасля яго асудзілі на 11 гадоў і адправілі ў калонію. Таксама яго абавязалі выплаціць нібыта прычыненую дзяржаве шкоду памерам у 1 мільён 700 тысяч беларускіх рублёў, а гэта прыкладна 500 тысяч еўра. Акалатовіч меў вельмі сур'ёзныя праблемы са здароўем. У яго цяжкае анкалагічнае захворванне і, акрамя таго, ён перанёс інфаркт. Але яго ўтрымлівалі за кратамі амаль 2 гады, і толькі ў лістападзе 25-го года пасля сустрэчы Лукашэнкі з прадстаўніком папы рымскага каардыналам Клаўдыя Гуджароці Акалатовіча памілавалі і выкінулі за мяжу. Цяпер святар знаходзіцца ў Рыме, а лукашэнкаўцы тым часам спрабуюць зарабіць хоць нешта на яго беларускай маёмасці. Яны выставілі на аўкцыён зямельны надзел у вёсцы Новая Мыш Баранавіцкага раёну. Гэты ўчастак знаходзіцца каля дома, дзе калісьці жылі бацькі ксяндза, але пасля крыміналкі супраць яго зямлю арыштавалі ў кошт спагнання запазычанасці па яго справе. Першыя таргі праваліліся, бо ахвотных купіць адабраную ў святара зямлю так і не знайшлося. 9гадоваму Ваню Сцяцэнку з Гродна нарэшце ўвялі даражэзныя лекі. Хлопчыку збіралі грошы на лячэнне ўсёй Беларусю, бо яму патрабаваўся прэпарат Элеведзі з коштам амаль у 3 мільёны даляраў. Але ж сапраўдны розгалас гэтая гісторыя набыла пасля затрымання пары гродзенскіх блогераў, 17гадовага Міхаіла Драгуна і яго 37гадовай сяброўкі Яўгеніі Тарасенка. Яны праводзілі розыгрышы з дарагімі прызамі і абяцалі частку сабраных сродкаў пералічыць на лячэнне Вані. У выніку частку грошай парачка перадала сям'і малога, але ж большасць пакінула на сваё шыкоўнае жыццё. Суд па гэтай крымінальнай справе яшчэ наперадзе. Абвінавачаным можа пагражаць да 12 гадоў пазбаўлення волі. Пасля збор для Вані ўсё ж паспяхова закрылі, і цяпер мама хлопчыка паведаміла, што яе сын нарэшце атрымаў доўгачаканыя лекі. Ну і яшчэ крыху ў працяг тэмы, з якой мы пачыналі гэты выпуск. Мінчанка адказала на званок з аддзела кадраў і пазбавілася 100 тысяч беларускіх рублёў. Як вы, напэўна, ўжо здагадаліся, гэта чарговая гісторыя пра беларускую ахвяру тэлефонных махляроў. Суразмоўца жанчыны пераканаў, што ён кадравік з яе працы, і яе, маўляў, па нейкіх прычынах шукаюць следчыя. Далей былі званкі і ад тых следчых, і з дэпартамента фінансавых расследаванняў, але, само сабою, усё гэта былі ашуканцы. 51гадовая жанчына так спалохалася, што паверыла ў іх казкі. Яна перавяла ўсё, што мела на ўказаныя рахункі, і нават здала ў ламбард упрыгожванні, а грошы за іх таксама аддала махлярам. Агулам выйшла больш за 100 тысяч беларускіх рублёў. Пасля жанчына зразумела, што яе падманулі і пайшла шукаць дапамогі ў міліцыі, але было ўжо позна. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.